Дзяўчынкі і хлопчыкі. Во, бачыце, як прыгожа у нас. У маракоў зараз будзем гуляць. А Янку толькі дачакаемся. Але яна, як заўсёды, спазняецца. Ось не люблю я такой звычкі. Дамовіліся быць у час — будзь. Усім прывітанне! Ну, нарэшце, ты чаму спазняешся, якая прычына? Я прымеркай займалася, каб касцюмчык марака добра сядзеў. Угу, прычына няўважлівая. Назначаю табе два дадатковых нарады. Ух ты! Я нараджацца болей за ўсё люблю. Дзякуй, Цямачка. А дзе яны ляжаць, гэтыя дадатковыя нарады? Ніхто нідзе не ляжыць. Нарад — гэта табе не сукенкі новыя. А што? За спазненне будзеш палубу драіць ажно два дадатковых разы. Я? Вядома, ты, загады капітана не абмяркоўваюцца. А дзе капітан? Я капітан. О, а хто цябе назначыў? Ніхто, гэта і так зразумела, калі іншых кандыдатур няма. А, як няма? А я? Не смяшы, ну які з цябе капітан? Ты, па-першае, дзяўчынка, а па-другое, капітан павінен смелым і кемлівым быць, як я. А ты баязліўка. Вось і не. Прывітанне, сябры мае. Добры вечар, феечка. Прывітанне. А чаму такая прыгожая дзяўчынка у такой шыкоўнай форме і сумуе? Проста мы з Цёмам не можам вырашыць, хто з нас капітанам будзе. Не слухайце, феечка, ўсё даўно вырашана. Капітан я. І Янка, між іншым, ужо два нарады без чаргі атрымала за спазненне. Мне здаецца, нарады атрымліваюць у арміі, Цёмачка, а маракі нясуць вахту. Ну, можа і так, ну якая розніца? Галоўнае для маракоў — дысцыпліна. А Янка недысцыплінаваная. Я? Я спазнілася толькі на хвіліначку. Хацела прыгожай быць, форму прасавала. І форма твая выглядае з іголачкі, прыемна паглядзець, і яна табе вельмі пасуе, Яначка. Дзякуй, феечка. Ну на што яе было прасаваць? Гэта ж табе не бальная сукенка. Гэта форма, правільна, феечка? Вось тут ты памыляешся, Цёмачка. Капітанам ты хочаш стаць? А капітан павінен быць прыкладам ва ўсім, нават у нашэнні адзежы. Во, чуў? А зараз на сябе паглядзі. Мы яшчэ і гуляць не пачалі, а адзежа твая ўжо ўся пакамячаная, нібы ты цэлы тыдзень па моры акіяне плаваеш. Проста я флажкамі наш карабель упрыгожваў. Усё роўна ты не можаш капітанам быць, пакуль не навучышся акуратна адзенне насіць. І ты не можаш, таму што баязліўка. Вось убачыш страшэнную марскую каракаціцу і запішчыш. Тады хто ў нас капітанам будзе? Застаецца феечка. Я? Так, вы ж і акуратная, і разумная. І смелая, і вынаходлівая. Дзякуй, але ў мяне нават формы няма. Пашыеце ці начаруеце, вы же феечка. Ну, калі ласка, згаджайцеся. Мы так хацелі ў маракоў пагуляць і мора паплаваць. Але без капітана нам ніяк. А-а. Ну, што з вамі зробіш? Добра, паспрабую. Ура! І спачатку мы зробім вось што. Якая прыгажосць! І спачатку мы паслухаем мора. Як гэта паслухаем? А вось так. Ого! Ай, ты нешта чуеш, Цёма? Чую, сапраўднае мора. Хвалі накатваюцца адна на адну, і мора нібы песню спявае. Ой, я хачу паслухаць. А, я. О, нічога не разумею. Як вялікае мора можа змясціцца ў такой маленькай ракавінцы? Значыць, там маленькае мора. Ну дай мне яшчэ раз А паслухаць. пачакай, я яшчэ сама не наслухалася. Але я таксама хачу. Сябры мае, не трэба сварыцца. Калі хочаце, каб я была вашым капітанам, вось, трымай. Ну што мне пусты кубачак з-пад гарбаты? А ты вуха да яго прыкладзі і слухай. Ого! А ты што робіш? Таксама мора слухаю. А можа, ты шум гарбаты слухаеш? Усё ж такі гэта кубачак. А ты, Яначка, сама паспрабуй. Ага. Ой, шуміць! І таксама нібы мора, але кубачак пусты. І дзе тады мора ў ім схавалася? Нічога не. Прабачце. Ну вось глядзіце. Ты, Яначка, сказала, што кубачак пусты, так? Пусты. І што? А ракавінка таксама пустая. І гукі, якія вакол нас, забіраюцца ў шчыліну паміж вухам і полай рэччу і ствараюць гук, падобны шуму мора. Атрымліваецца, што не абавязкова слухаць ракавіну, каб гукі мора пачуць. Галоўнае, каб рэч, якую вы будете прыкладаць да вуха, была пустой унутры. Ну і ну, а я гэтага не ведала. І я не ведаў. Зараз будете ведаць. Але ўсё роўна ў ракавіне гукі мора самыя прыгожыя і самыя падобныя. На тое яна і ракавіна, нібы марскія гукі захавала ў сваёй памяці. Калі мы мора паслухалі, у марское падарожжа адпраўляемся, наш капітан. Толькі заўтра, бо зараз час глядзець мультфільм. О, хіба вы мультфільм глядзець не хочаце? Ну, вядома, хочам. Тады глядзім. Глядзім. Толькі не забудзьцеся, феечка, вы абяцалі, нашым капітанам заўтра будзеце. Не забудуся. І сёння слухайце каманду капітана. Чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Слухаемся, наш капітан. Добрай ночы, маленькія, і падарожжа вам у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.